Якія медалі прэмію уручылі Лукашэнку? Чаму міністр Кубракоў пусціў слязу, а таксама што Віктор Бабарыка кажа пра Паўла Латушку і Святлану Ціханаўскую? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. У Кобрыне адбылася сур'ёзная аварыя з удзелам адразу двух міліцэйскіх аўтамабіляў. Адна са службовых машын перакулілася, уляцеўшы ў клумбу, а другая урэзалася ў слуп. Вядома, што супрацоўнікі, якія былі ў аўтамабілях, шпіталізаваныя, але ў якім яны цяпер стане, невядома. Па версіі міліцыі, сілавікі зладзілі пагоню за п'янай жанчынай за рулём, але відэа самой пагоні не паказалі, што трохі дзіўна, бо падобныя ролікі міліцыя выкладвае рэгулярна. А тут гісторыя, якая падняла вялікі розгалас, але ж ніякіх доказаў сваёй версіі сілавікі чамусьці вырашылі не публікаваць. Тым часам Беларусьфільм распачаў здымкі серыяла пра міліцыю, ад сцэнарыя якога Іван Кубракоў пусціў слязу. Прэм'ера 24-серыйнага праекта пад назвай «Слова афіцэра» запланаваная ў сакавіку 2027 года ў Дзень міліцыі. І цяпер у Дзяржынскім раёне прыступілі да здымак. Як расказалі на Беларусьфільме, шматсерыйная стужка раскажа пра дынастыю міліцыянераў Уладзіміравых і іх працу ад савецкіх часоў да цяперашніх. Здымкі гэтага серыяла яшчэ ў сакавіку анансаваў міністр унутраных спраў Іван Кубракоў, прычым істотная частка серыяла будзе прысвечаная падзеям 2020 года і выкліканым імі праблемам у сем'ях сілавікоў. Паводле ўсё таго ж Івана Кубракова, менавіта гэтая частка сцэнарыя прабіла яго на слёзы. Выглядае, што сямейства Лукашэнкі ў другі раз за гэтае лета выправілася на адпачынак у Турцыю. Прынамсі цяпер урадавы бізнес-джэт паляцеў на турэцкі курорт Бадрум. Адметна, што той жа самалёт лятаў туды ж месяц таму. Вядома, што гэты борт для камандзіровак выкарыстоўваюць не толькі высокапастаўленыя беларускія чыноўнікі, але і члены сям'і Лукашэнкі для сваіх асабістых паездак. Таму магчыма, што гэта проста жонка і дзеці Віктара ці Дзмітрыя Лукашэнак паехалі адпачыць за дзяржаўны кошт. У Беларусі адшукалі незвычайнага палітвязня. Ідэйны ватнік, ябацька і даносчык цяпер сам загрымеў за краты, яшчэ і з абвінавачаннем у здрадзе дзяржаве. Вячаслаў Бянько быў арыштаваны па так званай справе радыёклуба. Летась беларусаў з суполкі радыёаматараў абвінавацілі ў тым, што яны нібыта перахоплівалі сакрэтную інфармацыю, у прыватнасці праслухоўвалі пілотаў. У гэтую сетку, як заявілі сілавікі, уваходзіла больш за 50 чалавек, але арыштавалі толькі 7. Інкрымінавалі здраду дзяржаве. Дык вось Бянько якраз адзін з гэтых 7 чалавек. Яго імя прагучала ў прапагандысцкім фільме беларускага тэлебачання, але ж на відэа мужчыну не паказалі, толькі працытавалі яго словы. Пасля гэтага праваабаронцы ўключылі Бянько ў спіс палітвязняў, бо хоць абставіны яго пераследу і незразумелыя, але справа выглядала палітычна матываванай. Але цяпер адзін з былых арыштантаў расказаў нашай Ніве, што перасякаўся з Бянько ў СІЗА, і гэта быў адзін з самых дзіўных яго суседзяў, ды яшчэ і з незвычайнай гісторыяй. Паводле нашага суразмоўцы, цытата, «Слава Бянько ватнік і дзікі лукашыст». Вядома, што Бянько працаваў інжынерам-праграмістам у беларускім прадстаўніцтве кампаніі Huawei і паралельна меў дзіўнае хобі званіць у міліцыю. Агулам Бянько пакінуў больш за 240 паведамленняў па лініі 102. Ён скардзіўся на тое, што міма праехала машына з парушэннем правілаў, і на тое, што цыганка папрашайнічае каля рынку. У СІЗА Бянько трапіў незвычайным чынам. Ён хваліўся, што шчыра падтрымлівае Лукашэнку, але ў нейкі момант КДБ затрымаў калегу Бянько, і наш герой пачаў хадзіць у ведамства як сведка і даваць паказанні. І вось аднойчы ён прыехаў на допыт, а ў выніку яго самога павязалі, бо той калега нібыта нагаварыў на яго ў адказ. Сам Бянько натуральна пераконваў, што ні ў чым не вінаваты, але працэс ужо закруціўся. У выніку яму выставілі абвінавачанне ў здрадзе дзяржаве. У КДБ ад Бянько патрабавалі прызнаць віну, але ён адмаўляўся, бо здрада дзяржаве гэта ад 7 і да 20 гадоў калоніі. Тады следчы прапанаваў, што калі Бянько прызнае віну і здымецца для беларускага тэлебачання, то яму заменяць артыкул на не такі сур'ёзны, і пасля замест калоніі дадуць хімію. Але ж для такой палёгкі Бянько павінен быў агаварыць сябе для фільма прапагандыстаў і сказаць, што ён здраднік. Мужчыну далі час падумаць, але пачалі ціснуць.
Чым скончылася гісторыя, наш суразмоўца не ведае, але ён кажа, што Вячаслава перавялі ў прэс-камеру, каб матываваць хутчэй прыняць рашэнне. Мяркуючы па тым, што відэа прызнання ў Бянько так і не паказалі, на здзелку ён не рашыўся. Таму цяпер ад данага лукашэнкаўца чакае не падзяка за падтрымку рэжыма, а кляймо здрадніка дзяржаве і працяглы тэрмін за кратамі. Танцы з Лукашэнкам засталіся ў мінулым. Беларуская актрыса Марта Голубева праславілася не ролямі ў кіно ці тэатры, а сваімі адносінамі з кіраўніком Беларусі. Упершыню яе заўважылі каля цела ў 2008 годзе, калі дзяўчыне было ўсяго толькі 18 гадоў. Тады Голубева танцавала побач з Лукашэнкам на Дзень незалежнасці. Тым жа летам яна, дарэчы, займела кватэру ў адным з дамоў у Драздах. Пасля гэтага яе не раз бачылі побач з Лукашэнкам. Яна хадзіла з ім на імпрэзы і конкурсы прыгажосці, а таксама збірала кавуны на яго падворку ў складзе знакамітага жаночага батальёна. Але ў 2020-м Голубева асудзіла дзеянні ўлады і сілавікоў і выказала падтрымку простаму народу. Караць сваю былую сяброўку Лукашенко не стаў. У выніку Голубева застаецца жыць у Беларусі. Яна грае ў тэатры і кіно, а таксама выкладае акцёрскае майстэрства і дапамагае моладзі рыхтавацца да паступлення на творчыя спецыяльнасці. Цяпер жа стала вядома пра шлюб актрысы. Яе абраннікам стаў фатограф-партрэтыст Сергей Івашкевіч. Вядома, што пара сярод іншага сышлася на любові да роварных паездак. На другі ж дзень пасля вяселля яны разам накруцілі 60 кіламетраў. Сінюю бараду адпусцілі з расійскай турмы паміраць у Беларусі. Былы камсамольскі начальнік і вайсковы разведчык Сцяпан Ганчарык праславіўся тым, што 3 разы быў жанаты, і ўсе 3 яго жонкі загінулі пры вельмі дзіўных абставінах. Першая жанчына загінула дома ў ваннай, і гэта прызналі няшчасным выпадкам. Другая жонка папросту знікла. Тады сам Ганчарык расказваў усім, што яна з'ехала ў Германію і асела там, але акрамя яго словаў доказаў гэтаму не было. У пачатку 2000-х мужчына трапіў за махлярства ў беларускую калонію. Ён падмануў амаль 200 чалавек, сабраўшы з іх грошы нібыта за адпраўку на сезонныя працы ў Швецыю. І за гэта Ганчарык атрымаў 6 гадоў калоніі з канфіскацыяй. Па вызваленні ён закруціў раман са сваёй даўняй знаёмай і ў выніку пабраўся з ёй шлюбам ды пераехаў да каханай у Маскву. Але сямейнае жыццё аказалася кароткім і трагічным, бо ўжо праз 2 гады Ганчарык забіў і саму жанчыну, і яе дарослую дачку, зноў зрабіўшы выгляд, што яны абедзве проста зніклі. Паралельна з гэтым ён рассылаў лісты ад імя загінулай жонкі і ад імя падчаркі, ды рабіў выгляд, што яны сышлі ў нейкую секту, а ўсю маёмасць пакінулі яму. У выніку целы знайшлі, а почеркаведчая экспертыза паказала, што ўсе лісты ад жанчын пісаў сам забойца. У выніку Ганчарыку далі 20 гадоў, але цяпер яго адпускаюць на волю па стане здароўя і дэпартуюць у Беларусь. Гэта азначае, што ён невылечна хворы і адной нагою ўжо знаходзіцца ў магіле. Прычым можна сказаць, што злачынцу пашанцавала, бо вызваленне ў сувязі з цяжкай хваробай існуе і ў расійскім, і ў беларускім заканадаўстве, але выкарыстоўваецца яно вельмі рэдка. Звычайна ахвотным выбрацца на свабоду праз гэтую легальную шчыліну адмаўляюць. Некаторыя ж паміраюць у турме праз некалькі дзён пасля таго, як выбіваюць сабе дазвол на вызваленне, але так і не паспеўшы выйсці на волю. Знікненне Сергея Ціханаўскага, спрэчка Паўла Латушкі і Віктара Бабарыкі ды важнае абяцанне Святланы Ціханаўскай. 9 жніўня ў гадавіну выбараў 2020 года прайшла вялікая канферэнцыя «Новая Беларусь», і вось што цікавага там адбылося. Некаторыя заўважылі, што ў праграме канферэнцыі сярод спікераў на адной з дыскусій значыўся Сергей Ціханаўскі, але ж яго ўвогуле не было на гэтым мерапрыемстве. У выніку тлумачыць адсутнасць мужа давялося Святлане, якая паведаміла, што Сергей не змог даехаць праз тэхнічныя прычыны. Наколькі вядома, у былога палітвязня цяпер няма дакументаў, каб выехаць са Злучаных Штатаў, дзе ён жыве апошнія месяцы. Сама Святлана Ціханаўская запэўніла, што працы і перамовы па вызваленні палітвязняў працягваюцца, хоць публічна нічога на гэтую тэму даўно ўжо не чуваць. Яна параіла сачыць за сацыяльнымі сеткамі амерыканскага спецпасланніка Джона Коула, паабяцаўшы, што неўзабаве чакаюцца добрыя навіны. Ну а Віктар Бабарыка і Павел Латушка не пагадзіліся
змягаліся адно з адным. На ўсё той жа канферэнцыі Бабарыка крытычна заявіў, што яго сябры ўнутры краіны зусім не цікавяцца дзейнасцю дэмакратычных сіл. Маўляў, ёсць пытанне, які ўплыў ці якую каштоўнасць дэмакратычныя сілы заваявалі на працягу гэтых 6 гадоў. Ну і такая пазіцыя вельмі закранула Паўла Латушку, які адказаў, цытата: «Я таксама размаўляю з сябрамі, і ў нас з вамі яны вельмі розныя». А ў каментарыі для Радыё Свабода Віктор Бабарыка заявіў, што не бачыць сябе ў дзейнай сістэме беларускай апазіцыі. Ён кажа, што не патрэбна ані Ціханаўскай, ані дэмакратычнаму руху ні ў якой якасці. Цытата: «Я паўгода ці крыху больш патраціў на тое, каб прааналізаваць, а што, уласна, за ўсе гэтыя 6 гадоў адбылося, і як і ў 20-м годзе я зразумеў, што нікому не патрэбны». Канец цытаты. Сёння Лукашенка прыняў нечаканага госця і атрымаў смешныя ўзнагароды. Мінск наведаў галоўны крамлёўскі камуніст Геннадзій Зюганаў, які прывёз з сабою ажно 2 падарункі. Спачатку ён уручыў Лукашенку адноўленую ленінскую прэмію, суправадзіўшы гэта наступным каментарыем. Мы возродили ленинскую премию. Знаю. Мы показали, что ленинско-сталинская модернизация это была вершиной нашей цивилизации. Ну а пасля Лукашенко атрымаў з рук Зюганова яшчэ і медаль. Праўда, гэтая ўзнагарода была прысвечаная 100-годдзю з дня нараджэння Фідэля Кастра, але ж беларускі кіраўнік застаўся вельмі задаволены. Вось такія навіны панядзелка. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы завтра.